У ефірі галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. У студыі для вас працуе Ольга Старасціна. Вітаю, запрашаю на аб'ектыў, дзе навіны па-беларуску і без цэнзуры. Пойти на уступки Путину, соответственно, сделали вот такой вот шаг. Паміж двума агнямі. Ну и более вероятно, это, конечно, прибытие самолетов. Ці застанецца Беларусь мірнай паміж варагуючымі суседзямі? Тату депортовали, маці нечакана вызвалілі. Отпала необходимость меня в мере пресечения заключения под стражу. У Беларусі з'явіўся рабочы рух. Велізарная праца была дзеля гэтага зроблена, каб все было бяспечна. Як працоўныя збіраюцца дамагчыся адстаўкі Лукашэнкі. Можете кричать, уходи. Вайскоўцы Беларусі і Расіі на нашай тэрыторыі будуць несці супольныя баявыя дзяжурствы, заявіў начальнік вайскова-паветраных сіл Беларусі. Ці не значыць гэта, што неўзабаве і расійская авіятэхніка апынецца ў Беларусі. І будзе гэта не абароны, а небяспекаю для нас. Бо ў выпадку абвастрэння ваеннага канфлікту паміж Расіяй і Украінай расійскія вайсковыя аб'екты на тэрыторыі Беларусі аўтаматычна стануцца цэлямі для атакі. Падрабязней Ярослаў Сцешак. Баявое чаргаванне паветранай абароны сумесна беларускімі і расійскімі вайскоўцамі і тэхнікай пачнецца гэтым летам на адным з беларускіх аэрадромаў. Як заявіў камандуючы ваенна-паветранымі сіламі і паветранай абаронай Беларусі Ігар Голуб, расійскія ваенна-касмічныя сілы прыбудуць адпаведна плану, падпісанаму напрыканцы мінулага года міністрамі абароны. Але падрабязнасцяў Голуб не паведаміў. Ну и более вероятно, это, конечно, прибытие самолетов. Прежде всего, если вспомнить, что ранее Министерство обороны говорило о подготовке в рамках учебно-боевого центра российскими военнослужащими белорусских экипажей самолетов Су-30, то, вероятно, это, скорее всего, они прибудут на полигон Барановича. Але, як падкрэслівае эксперт, гаворка можа ісці таксама пра расійскія зенітна-ракетныя комплексы, якія з Барановичаў дабіваюць да Львова, Варшавы і ўсёй тэрыторыі Літвы, і пра радарныя сістэмы. Сумеснае патруляванне паветранай прасторы адбывалася і раней. Пытанне ў тым, як канкрэтна будуць выконваць раней падпісаныя пагадненні, кажа Ігар Тышкевіч. Сумесная групіроўка войскаў, войска супрацьпаветранай абароны, яна перадбачае у тым ліку сумесныя штабы, сумесна прыняццё рашэнняў. І менавіта Беларусь сабатавала стварэнне такіх структураў. І сыходзячы з гэтага, у мірны час поўнае кіраванне будзе над беларускай паветранай прасторай будзе ў Беларусі. Пытанне ў вайсковы час, ну, але гэта ўжо нормы, якія закладзены ў дамову пра АДКБ і дамову пра сумесную абарону паветранай прасторы, пра сумесную групіроўку войскаў. Але ваенны час не такі і немагчымы. Расія сцягнула да ўкраінскіх межаў найбольшую групоўку сухапутных войскаў і флоту за апошнія 7 гадоў. Украіна пры падтрымцы з захаду рыхтуецца да абароны, хаця беларускія аэрадромы Кіеў пакуль што не разглядае як непасрэдную пагрозу. Прысутнасць якіх-кольвек вайсковых падраздзяленняў на тэрыторыі дзяржавы, нават і авіяцыйных, заўжды аўтаматычна адносіць дзяржаву да спісу і аб'ектаў пільнай увагі, і ў выпадку абвастрэння вайсковага канфлікту да аб'ектаў удару. І адказнасць за гэта кладзецца на тых, хто дапускае гэтую прысутнасць або афармляе яе адпаведнымі міжнароднымі дамовамі. Як абараняць сваё неба, гэта асабістая справа кожнай суверэннай дзяржавы, кажа першы намеснік старшыні камітэта ў пытаннях абароны Вярхоўнай Рады, але варта ўлічваць палітычныя моманты. На жаль, у нас ёсць горкі досвед Крыму, і мы памятаем, як расійская вайсковая база, згодна з пэўнымі планамі, можа ператварыцца ў плацдарм пашырэння ваеннай агрэсіі ў тым ліку. Расія настойвала на стварэнні сваёй авіабазы на беларускай зямлі. Беларусь выгандлівала стварэнне толькі навучальна-баявога цэнтру для сваіх вайсковых лётчыкаў. Вроде не база, и тем не менее надо поддаться, так скажем, пойти на уступки Путину, соответственно, сделали вот такой вот шаг. Назначение, конечно, это просто укрепление обороноспособности государства в части ПВО. Политическое значение, ну да, расширение российского присутствия на территории Беларуси.
Украінскі кірунак заўжды быў пэўнай супрацьвагай расійскага палітычнага і эканамічнага ўплыву для Беларусі, падкрэслівае Ігор Тышкевіч. Чым горшыя адносіны паміж Беларусі і Украінай, тым лепей для Расіі з пункту гледжання ўцягвання Беларусі ў сваю орбіту. Як заявіў Белсату прадстаўнік адпаведнага камітэту Вярхоўнай Рады, для Масквы пашырэнне вайсковай прысутнасці – гэта яшчэ і спосаб зрабіць Беларусь полем бою і буфернай дзяржавай у выпадку поўнамаштабнай вайны з краінамі з захаду. Ярослаў Сцешык, Белсат. Злучаныя Штаты ўвялі новыя санкцыі супраць Расіі. Паводле Джо Байдена адпаведны загад прадыктаваны надзвычайнай пагрозай нацыянальнай бяспецы, што заходзіць ад Расіі. Цяпер амерыканскім банкам забароняць купляць расійскія дзяржаўныя аблігацыі. Да таго Штаты плануюць выслаць 10 расійскіх дыпламатаў. Санкцыйны спіс папоўніўся 6 расійскімі кампаніямі і 26 асобамі, якіх вінавацяць ва ўмяшанні ў амерыканскія выбары. Абмежавальныя захады ўвялі ў адказ на расійскія кібератакі, умяшанне Расіі ў амерыканскія выбары і анексію Расіі Крыму. Крэмль заявіў, што будзе дзеяць на аснове прынцыпу ўзаемнасці. У расійскай МЗС выклікалі амбасадара США ў Расіі Джона Салівана. Навіна з апошняй гадзіны. Нечакана пасля 10 дзён арышту вызвалілі праваабаронцу Таццяну Гацура-Яворскую без прад'яўлення абвінавачання. Таццяну дома чакаюць 4 дзяцей. Яе каментар вашай увазе. Куда я выхожу, поэтому я вообще даже там мне дали с собой там яблоко, апельсин, потому что вообще было непонятно, меня куда-то переводят или что, никто ничего не говорит. А когда я уже выходила, мне дали постановление о том, что там оно лежит у меня, что отпала необходимость меня в мере пресечения заключения под стражу. Але на гэтым не скончыліся выпрабаванні шматдзетнай сям'і. З краіны выслалі тату. Беларускія ўлады дэпартавалі, ды на 10 гадоў забаранілі ўезд у Беларусь Уладзіміру Яворскаму, мужу Таццяны Гацура-Яворскай. Падрабязней Алесь Баразенка. Праваабаронцу Таццяну Гацура-Яворскую улады вінавацілі ў фінансаванні беспарадкаў. Сёння з адкрытым лістом у падтрыманне Таццяны, якая шмат гадоў была арганізатаркаю міжнароднага фестывалю кіно аб правах чалавека Watch Dogs, выступіла Еўрапейская кінаакадэмія. Мы заклікаем урад Беларусі паважаць права Таццяны Гацуры-Яворскай на свабоду слова і асабістую свабоду. Гацура-Яворская зрабіла вялікі ўнёсак у беларускую культуру і прасоўванне фундаментальных каштоўнасцяў, якія цалкам падзяляе наша глобальная кінематаграфічная супольнасць, частку якой ёсць Watch Dogs Belarus. Сёння ж выявілася, што ўлады высылаюць з краіны мужа Таццяны, грамадзяніна Украіны Уладзіміра Яворскага, ды забараняюць яму уязджаць у Беларусь 10 гадоў. У сям'і Таццяны і Уладзіміра 4 дзяцей. Малодшаму ў траўні споўніцца 8. А вось жыхар вёскі Салейкі Жабінкоўскага раёну Дзяніс Святошкін мусіць пакінуць Беларусь да 30 красавіка. Прычынаю пратакол за несанкцыянаваную масавую акцыю. Гэтак мясцовыя міліцыянты кваліфікавалі фотаздымак, які Дзяніс разам з сябрамі зрабіў побач з навагоднюю ялінкаю ў Жабінцы. Дзяніс Святошкін грамадзянін Расіі, але ўжо больш за 20 гадоў жыве ў нашай краіне. Жонка Дзяніса лічыць такія дзеянні уладаў помстай сям'і за актыўную грамадзянскую позицию. Я понимаю, почему это произошло. Они решили меня наказать. Ну, а за что меня наказывают? То, что я правду вижу, что меня обманывают в лицо. И я прошу не обманывать, и я не требую ничего такого сверхъестественного, как обычный гражданин, обычный человек, обычная женщина, слабая. И я не знаю, как мы будем жить. Будем связываться по скайпу. Мы запыталіся пра стаўленне менчукоў да практыкі гэткіх дэпартацыяў. Все, что может ответить нам власть, наверное, на свою незаконную деятельность. Если это на политических основах все сделано, то я против. Я считаю, что так не должно быть. Меня напрягает то, что людей заставляют даже выгоняют из страны. Даже сам об этом иногда задумываюсь. Я против вообще любого вида насилия и против, когда разделяют семьи, естественно. Логики нет как таковой, она не прослеживается. То есть такие хаотичные движения, массовый террор, все, что я про это думаю. Палітычна матываваныя дэпартацыі – сталая практыка ўладаў Беларусі. Сярод апошніх – спроба ў 2018 годзе выслаць з краіны грамадскую актывістку Гану Красуліну. Цытата «У інтарэсах грамадскага парадку». У них совершенно не включается там голова, никакой эмпатии у них нет, никаких ощущений. А вот
может быть, это не очень человечно. В общем, это не из того разряда вещи. Им просто нужно подавить протест. Они делают это любым способом, не задумываясь ни о судьбах людей, ни о том, что они совершают ни перед людьми, ни перед Богом. Згодна з заканадаўствам, максімальны тэрмін забароны на ўезд у Беларусь складае 10 гадоў. Пастанову аб дэпартацыі можна абскардзіць, але гэта не спыняе высылання з краіны. Алесь Баразенко, Белсат. Нехта адзін крыкнуў «Жыві Беларусь» у калідоры суда ў Смаргоне. Пакаралі за гэта ўжо 10 чалавек. А ў Берасці адбыўся адзін карагод. У справе распачаўся ўжо 3-й працэс. Пра сённяшні судовы дзень Ірына Дарафійчук. Чарговы суд за танцы і спевы. У суде Маскоўскага району Берасця Інна Клышпач судзіць яшчэ 14 з 70 асобаў, што праходзяць у карагоднай справе. Судья действительно нервничает, а охрана так просто боится. Вот. Судья, да, действительно, потому что перед ней сейчас ответственность принимать решения на те вопросы, которые раньше не поднимались. О соблюдении, по крайней мере, наших прав как обвиняемых по делу. Прычына неспакою суддзі паводзіны трэцяй групы абвінавачаных, якія аб'ядналіся ў каманду. Тлумачыць бадай, што самая вядомая абвінавачваная. 63-гадовая пенсіянерка Алена Гнаук. Мы договорились, что коли судья зайдет и скажет, что прошу садиться, мы все стоим. И, конечно, это вызвало некий штопор у судьи. И тут я сказала свою заяву, что мы не будем процесса, мы отказываемся от ведения процессу, поколь не будут у зал суда допущены люди, які там знаходяцца, а таксама журналісты. У выніку ў залу прапусцілі журналістаў Белапану і частку з тых, хто прыйшоў падтрымаць падсудных. Наступнае паседжанне ў справе адбудзецца заўтра. У мінулых 2 працэсах карагоднай справы пакаралі ўжо 18 чалавек. Працягваюцца суды і ў Менску. 2 гадамі хіміі за абразу прадстаўніка ўладаў пакаралі капірайтарку Аляўціну Корчык. Прысуд у маскоўскім суде сталіцы вынесла Лідія Цяліца за тое, што ў тэлеграм-чаце дзяўчына пакінула зневажальны каментар са згадваннем Лідіі Ярмошынай. Са словаў абвінавачванай, віну яна прызнала пад ціскам. Пра моцны псіхалагічны ціск падчас працэсу кажа сын яшчэ аднаго абвінавачванага Уладзіміра Жыхара. Справу ў судзе Савецкага раёну пачаў разглядаць Александр Якунчыхін. Руслан Жыхар лічыць, што на бацьку ціснуць праз тое, што раней ён меў судзімасць. То есть это такое показательное дело для галочки, что и показать, что якобы в митинге участвуют люди там ранее осужденные, там и так далее, что хватают, забирают пистолеты с дубинками, с палками. Ничего этого у него не было. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» Уладзіміра Жыхара вінавацяць адразу паводле 3 крымінальных артыкулаў. Паводле абвінавачвання ён нібыта выхапіў траўматычны пісталет у працаўніка міліцыі падчас маршу герояў 13 верасня. Пацярпелымі ў справе выступаюць ажно 8 сілавікоў. 3 гады калоніі атрымаў іншы ўдзельнік гэтага маршу Іван Цагалка, які ўдарыў міліцэйскае аўта падчас акцыі ў Драздах. У суде Маскоўскага раёну працягваюць разглядаць крымінальную справу ў дачыненні валанцёраў штабу Віктара Бабарыкі. Абвінавачваныя палітвязні Ігар Ярмолаў, Мікалай Сасіў, Уладзіслаў Карэцкі і Дмітрый Канапелька. Вінавацяць іх у рыхтаванні да фінансавання масавых беспарадкаў. У гэтым жа суде Маскоўскага раёну пачалі разглядаць крымінальную справу супраць 30-гадовага палітзняволенага Алексея Санчука. Мужчыну затрымалі разам з групай барабаншчыкаў, якія сталіся адным з сімвалаў пратэставых маршаў. Справу разглядае суддзя Таццяна Пірожнікава. Агулам жа паводле прэс-службы Генпракуратуры колькасць крымінальных справаў палітычнага характару перавысіла 3000. Ірына Дарафійчук, Белсат. Адстаўка Александра Лукашэнкі і спыненне пераследу. Гэткія мэты новастворанай платформы «Рабочы рух». Дамагчыся іх можна, ужываючы адну з самых бяспечных у цяперашніх умовах форму пратэсту – усеагульны страйк. Калі ўсе застануцца дома, па ўсіх не прыйдуць. А вось у рэжыму не будзе сродкаў для ўтрымання, кажуць стваральнікі платформы. Азнаёміцца з ідэяй і абмеркаваць яе можа кожны, хто мае акаунт у Тэлеграме. І арганізацыя страйку будзе магчыма на платформе праз чат-бот у Telegram. Гэта такая велізарная праца была дзеля гэтага зроблена, каб все было бяспечна, каб там былі все прадстаўнікі з розных прадпрыемстваў, маглі туды далучыцца, маглі выказаць сваё стаўленне да страйку, гатовыя яны зараз ці не, і рабіць там актыўнасці, якія будуць набліжаць гэты час. І толькі пасля таго, як мы атрымаем колькасць людзей
і якасць гэтых людзей, якія будуць далучацца да платформы, толькі тады можна будзе разважаць пра нейкі тэрмін, пра дату страйка. Што аб'ядноўвае людзей і ўдасканальвае грамадства? Культура. Гэтак палічылі прадстаўнікі розных краінаў свету і заснавалі міжнародны дзень культуры, які акурат сёння адзначаем. Аднак улады Беларусі культуру падзялілі на правільную і няправільную. Пра некультурніцкія метады Александра Дорская. Ладзіць культурніцкія падзеі ў Беларусі робіцца справай небяспечнай. Закрыццё выставы «Машына дыхае, а я не», прысвечанай медыкам, і арышт арганізатаркі Тацяны Гацуры-Яворскай выклікалі хвалю перасцярог і самацэнзуры ў арт-супольнасці. Напрыклад, кінафестываль «Беларусь-Докс», які гэтымі днямі меўся адбывацца онлайн, арганізатары пастанавілі перанесці на нявызначаны тэрмін, хоць праграма была ўжо цалкам падрыхтаваная. У ёй сярод іншых быў фільм рэжысёра Максіма Шведа «Маршрут перабудаваны», у аснове якога дыялогі ў таксоўцы за месяц да прэзідэнцкіх выбараў. А нядаўна на выставе, прысвечанай мастаку Захару Кудзіну, арганізатары адмовіліся ад паказу яшчэ аднаго фільма рэжысёра «Чыстае мастацтва», што яшчэ год таму ішоў у дзяржаўных кінатэатрах. Страх, які і быў і раней, і он летам неяк пад ціскам вось гэтых нашых крэатыўных пратэстаў трошки адступіў, а зараз вось новая хваля, яна значна цяжэйшая. Вось я не памятаю, каб я адчуваў сябе аж так прыбітым да зямлі, як зараз. Але трэба ісці далей, трэба працаваць над сабой. З немагчымасцю выступаць сутыкаюцца і музыкі. У сакавіку забаранілі канцэрт берасцейскага гурта «Дай дарогу». Не атрымаў дазволу прэзентаваць новы альбом і гурт «Крама». А хлопцы з разбітага сэрца пацана, адседзеўшы ў лютым 15 сотняў, пастанавілі ўсім складам з'ехаць у Кіеў. Пасля таго, як выйшлі з Жодзіна, падавалі 3 заяўкі на гастрольныя пасведчанні, на канцэрты. І ўсе 3 это былі адмовы. Таму было зразумела, што канцэртная дзейнасць у нас у Беларусі пакуль што, на жаль, ніякай не будзе. Ось, і мы вырашылі часова пераехаць у Кіеў, паглядзець, як тут будзе складвацца. Пад цэнзуру ўсё часцей трапляе літаратура. У рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі без тлумачэнняў знялі з праграмы спектакль «Чарнобыльская малітва» паводле твору Святланы Алексіевіч. Кнігу «Сабакі Еўропы» Альгерда Бахарэвіча затрымалі для экспертызы на беларускай мытні. А незалежныя выданні знікаюць з дзяржаўных кнігарняў. Нельга згадаць таксама атаку на кнігавыдаўцоў выдавецтва Янушкевіча і кнігазбор і кніга распаўсюдніка Алеся Яўдаху, праца якіх у студзені фактычна была паралізаваная перад трусамі, у іх была вынятая тэхніка і заблакаваныя банкаўскія рахункі. Канешне, кніга ў гэтай сітуацыі становіцца тым, чаго ўлады баяцца і што відавочна мае ўплыў на кансалідацыю і на фармаванне ідэнтычнасці. Падтрымаць пісьменнікаў і выдаўцоў, якія цяпер перажываюць няпростыя часы, можна набываючы іхныя кнігі. Александра Дорская, Белсад. Ён нарадзіўся для сцэны, і са сцэны з ім развіталіся. Цырымонія развітання з заслужаным артыстам Беларусі Леанідам Барткевічам адбылася ў Белдзяржфілармоніі, на сцэне якой шматкроць выступаў знакаміты песняр. Леанід Барткевіч зрабіў беларускую мову распазнавальнай на постсавецкай прасторы. Ён выконваў такія песні, як «Александрына», «Бярозавы сок», «Вераніка», «Алеся», «Мой родны кут». Музыка памёр на 72-м годзе жыцця. Пахавалі яго на ўсходніх могілках сталіцы побач з Уладзімірам Мулявіным. Очень жаль, очень много было планов, очень много сделано было за этих 20 лет. Безумно жалко, что он умер в 71 год. У него молодой сын, 16 лет, по-моему, только исполнилось. Он бы мог еще жить, конечно же. Это был великий человек, это был великий музыкант, человек, который своим голосом покорил страны, континенты, города, который изменил мировоззрение целого поколения. Когда его слушаешь на сцене, слушал на сцене, человек выходит, вот ему веришь, он настоящий артист, да, он смотрит так вот. У него во взгляде вот что-то такое есть, что ты не можешь потом оторваться.
Леонид Борткевич – это золотущий голос песняров. Отличительный. Их ни с кем не спутаешь никогда. Стою на розстанях былих, а спадня білься. Самотним жаворонком звенить и плача май. На гэтым завяршаецца наше выданне, але маю запрашэнне для спадарства на размову Святланы Калінкінай. Сённяшні госць чалавек, за лёсам якога сачыла ўся краіна. Ігар Банцар, які трымаў сухую галадоўку, распавядзе, як перамагаў страх і ўсё ж дамогся нашмат мякчэйшага прысуду. Глядзіце пасля аб'ектыву, а я развітваюся. Прыемнага вам вечара, беражыце сябе.